Якая галоўная рыса цяперашніх чыноўнікаў? Ці баяцца яны званкоў папулярных блогераў? І ці выпадкова, што так званы Всебеларускі народны сход для Лукашэнкі супадае з пачаткам выбараў у каардынацыйную раду? Пра гэта мы пагаворым з папулярнай блогеркай, віцэ-спікеркай другога складу каардынацыйнай рады Вольгай Павук. Гэта падзеі каментар, штодзённы эфір радыё «Свабода» і Вольга Павук з намі на відэасувязі з Вільні. Добры дзень. Добрый дзень усім. Я пачну з рэтраспекцыі. Калі адбываўся так званы адзіны дзень галасавання, у лютым меркавалася, што ў гэты ж час пройдуць выбары каардынацыйную раду. Так не адбылося. Вось цяпер нейкае іншае супадзенне адбываецца. 24 красавіка пачнецца ініцыяваны Лукашэнкам так званы Всебеларускі народны сход, і ў гэты ж час пачалася выбарчая кампанія ў каардынацыйную раду. Пададзены 13 выбарчых спісаў, самі выбары маюць адбыцца з 25 па 28 траўня. Ці выпадковае гэтае супадзенне, Вольга? Так, на гэты раз гэта выпадковае супадзенне. У першыя даты, якія хацелі правесці выбары ў каардынацыйную раду, то намагаліся зрабіць такі адзіны хвалю, такую адзіную выбарчую, каб яна супадала з настроем унутры краіны. Але працэсы узгаднення зацягнуліся, а на сённяшні дзень гэта сапраўды выпадковае супадзенне. Давайте пагаворым крыху пра тых, хто будзе прадстаўлены ў гэтым так званым Всебеларускім народным сходзе. Гэта дзейныя чыноўнікі збольшага, та? І вы вельмі добра ведаеце, як працуюць чыноўнікі ў Беларусі. І ў рэгіёнах, і ў сталіцы. У сваім блогу шмат гадоў вы кантактавалі і кантактуеце разам з Андрэем Павуком рознымі спосабамі з чыноўнікамі. Як бы вы ахарактарызавалі кіраўнікоў, чыноўнікаў, якія працуюць пасля 2020 году? Пасля 2020 году і тым больш пасля пачатку вайны я ўсё ж таки думаю, што сярод беларускіх чыноўнікаў засталіся толькі максімальна згодныя людзі, і ад самой вось гэта ВНС я не адчуваю, што ён будзе на нешта сапраўды ўплываць, хаця па канстытуцыі ён надзелены дастаткова шырокімі такімі магчымасцямі, і яшчэ незразумела, як увогуле гэта ўсё спрацуе, што мы сапраўды з гэтага пабачым. І калі улічваць гэтыя шырокія магчымасці, гэтую ўладу, то, я думаю, туды будуць дапушчаныя толькі вельмі вывераныя людзі, якія на 100% лаяльныя Лукашэнку, і гэта будзе такая партыя згоды, якія будзе ўсё падтрымліваць, рабіць тое, што ён загадае. Увогуле, людзі, якія сёння сядзяць, так скажам, ва кабінетах лукашэнкаўскай улады, яны увогуле не вельмі кампетэнтныя. Я лічу, што людзі кампетэнтныя, якія змаглі сабе знайсці справу, якая не ганебная, якая сапраўды можа адпавядаць годнаму чалавеку, яны з гэтай сістэмы сышлі. На сённяшні дзень там людзі, якія не змаглі знайсці сабе лепшага месца. Калі гаварыць пра рысы гэтых чыноўнікаў, чаго яны, напрыклад, баяцца? Ці баяцца не званкоў папулярнага блогера, напрыклад? Так, я магу сказаць, што за шмат гадоў такой чырвонай рысай праходзіць іх страх перад публічнасцю. Ім вельмі не падабаецца, калі іх чуе шмат людзей, ім не падабаецца быць героямі нашых званкоў. І, таму што увогуле людзі, яны прымаюць такія дзіўныя рашэнні на сённяшні дзень для ўсёй Беларусі, і многія з іх адчуваюць, што гэта не тое, што патрэбна рабіць сапраўдныя годныя чыноўнікі, і яны як бы саромеюцца сваіх асабістых рашэнняў і не могуць пра іх казаць услых. Таму размовы часта не адбываюцца. Але ім сорамна. Ці сачылі вы за тым, як выбіраюць цяпер удзельнікаў так званага Всебеларускага сходу? Выбарамі это не назавеш, але тым не менш нейкі працэс існуе. Так, канешне, я падпісаны на шмат, так сказаць, пра лукашэнкаўскіх выданняў, і што магу сказаць, што сапраўды бралі ўжо такіх сталых начальнікаў з розных, гэта высокія пасады з розных дзяржаўных устаноў, таксама гэта могуць быць і як бюджэтныя установы, таксама гэта будуць нейкія там
прыбліжаныя да лукашэнкі арганізацыі. Ну і мы пабачылі з вами, што сілавікоў шмат пойдзе ў гэты склад, і увогуле такія медыйныя лукашэнкаўцы, яны таксама будуць прадстаўлены. Злыя языкі могуць так гаварыць. Ну, чым адрозніваецца, напрыклад, другі склад каардынацыйнай рады, Всебеларускі народны сход, і там выбараў не было, да? Што б вы адказалі на такую крытыку? Ну, параўноўваць каардынацыйную раду з лукашэнкаўскім ВНСам я б не стала ні ў якім разе, таму што, па-першае, у каардынацыйную раду прыходзяць людзі, якія матываваныя працаваць у сённяшніх умовах з беларусамі, і таксама глядзяць у будучыню таго, якая Беларусь можа быць у дэмакратычным дзяржаўным строй. Таму нас ніхто туды не заганяе, мы ідзем туды самі, маем свае палітычныя амбіцыі, сваё бачанне будучыні, таму мы ідзем туды. Па-другое, ўсё ж такі выбары ў каардынацыйную раду будуць. Яны будуць праходзіць у онлайн-фармаце, але ўсё ж такі яны будуць сапраўдныя, ёсць выбарчая камісія, будуць зазначацца рэзультаты. Мы гарантуем непадкупнасць усіх удзельнікаў гэтай сістэмы, і таксама сістэма платформы «Новая Беларусь», Павел Ліпер таксама гарантуе сапраўды адэкватную сістэму, якая палічыць галасы правільна. Я вось паглядзела, сёння з'явіліся 13 інфармацыя пра тое, што пададзеныя спісы, так, і 13 спісаў. Я не ведаю, хто там внутры спісаў кожнага, але імёны людзей, якія прадстаўляюць спіс, ёсць, і там толькі 3 жанчыны, так? Там ёсць і мілітарысцкія арганізацыі. Як бы вы, што вы ведаеце, напрыклад? Што за гэтымі лічбамі стаіць у розных спісах? Як ацэньваеце, што толькі 3 жанчыны ідуць як бы лідаркамі гэтых выбарчых спісаў? Ну, 3 жанчыны гэта не шмат. Я лічу, што магло б быць і больш, але мы на сённяшні дзень яшчэ не ведаем усяго саставу ўсіх спісаў. Ну, я не буду каментаваць, але ўсё ж такі былы склад каардынацыйнай рады прыняў гендерную квоту, і ў кожным спісе павінна быць не менш за 40 прадстаўніц палітычных. Гэта павінны быць жанчыны. Вось, я думаю, што... Прабачце, не менш за колькі... Не менш за 40%. 40%. У кожным спісе. Так, розная колькасць кандыдатаў у кожным спісе, вось, не менш за 40% гэта будуць жанчыны. Калі спіс выканае гэтае патрабаванне, то ён будзе дапушчаны да галасавання. А вы ў якім спісе ідзеце? Я так разумею, што вы таксама ідзеце на выбары. Так, на сённяшні дзень я буду балатавацца ад спіса галасы дыаспар. Я лічу, што гэта адпавядае ўвогуле маім каштоўнасцям, тыя людзі, якія сабраліся з намі ў спісе. Вось, і я сапраўды зараз прадстаўніца дыаспары, таму я гатовая працаваць для беларусаў, якія зараз выехалі, і ўзаемадзейнічаць з мясцовымі дзяржаўнымі арганізацыямі для таго, каб паляпшаць адносіны для Беларусі ў будучым. Была, існуе яшчэ фемфракцыя каардынацыйнай рады. Чаму няма спісу ад фемфракцыі? На жаль, фемфракцыя ў канцы ўжо кадэнцыі каардынацыйнай рады яна распалася, таму што ад нас сышла адна сяброўка, і фемфракцыя зараз не існуе. Мы галасуем толькі як самі асабістыя кандыдаткі. Вось, і мы усе, хто захацеў працягваць працу каардынацыйнай рады, пайшлі ў спісе галасы дыяспар. І гэта не значыць, што феміністычная павестка будзе чутная менш. Я лічу, што мы знойдзем сваю падтрымку ўнутры каардынацыйнай рады, і мы свае справу не кідаем. У меня такое пытанне ёсць, наколькі я разумею, раней існавала правіла, што прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, офісу Святланы Ціхановскай не могуць быць сябрамі каардынацыйнай рады, не могуць сумяшчаць гэтыя абавязкі, каб было падзяленне ўладаў. Але мы бачым, што ідуць і прадстаўнікі офісу, і прадстаўнікі кабінету. Якім чынам гэта магчыма? На самой справе другі склад каардынацыйнай рады шмат часу прызначыў таму, каб выпрацаваць працэдуры і правілы, па якіх будзе дзейнічаць каардынацыйная рада. І на самой справе такой магчымасці быць і ў кабінеце, быць і ў каардынацыйнай рады сёння няма. Наколькі я ведаю, вось Александр Азараў, ён абвясціў свой сыход з
кабінета, так, для того, каб удзельнічаць у выбарах. Наконт астатніх не магу нічога сказаць, але вось гэтым працэсам прыёма дакументаў, спісаў будзе займацца выбарчая камісія, яна будзе даваць свой вердыкт. Вольга, я думаю, што сярод тых, хто нас цяпер глядзіць, ёсць людзі, якія глядзяць свердабельскую паказуху ўжо не адзін год, ваш блог. Ну, але для тых, хто не глядзіць, яшчэ давайте вас больш шырока прадставім. Раскажыце, як вы з мужам, ну, это цяпер уже былы ваш муж Андрэй Павук, сталі народнымі блогерамі, у сваём рэгіёне, у Октябрьскім. Так, сапраўды, муж былы, але мы паплечнікі па сённяшні дзень, гэта актуальна. Вось, усё пачалося з таго, што Андрэй Павук, як вельмі таленавіты чалавек, ужо меў свае песні, вершы, і гэта была адна з такіх прычынаў яскравых, пра што я ў яго ўлюбілася, закахалася ў той момант. Вось, і у яго быў гэты творчы патэнцыял, а ў мяне было такое ім захапленне, што я хацела ўсяму свету паказаць, які ён класны, якія крутыя вершы ён піша, якія песні спявае. Вось, з гэтага пачалося. Спачатку мы як бы выкарыстоўвалі вось гэтыя смешныя песенкі, але яны ж былі пра сацыяльныя праблемы, і людзі прыходзілі ў каментары іх абмяркоўваць. Спачатку патрошку ў сваім раёне, потым мы зразумелі, што такія ж сацыяльныя праблемы, якія маем у Октябрьскім раёне, мы маем па ўсёй Беларусі. І людзі з усёй Беларусі пачалі праяўляць цікаўнасць. І вось, як крок за крокам, да нас сталі звяртацца людзі для таго, каб вырашыць нейкую праблему, можна сказаць, бытавую ці мясцовую. Вось. І тады мы пачалі выкарыстоўваць наш канал, дзе ад пачатку загружалі вось нейкія такія весёлыя песенкі для абмеркавання сур'ёзных праблем. І як аказалася, што для нашых чыноўнікаў сапраўды вось гэта публічнасць, празрыстасць і паказ іх працы, гэта для іх вялікая праблема. І як толькі нехта пачынае казаць пра гэта, ну, пра нейкую праблему, то яны рэагуюць. І мы выкарыстоўвалі гэты інструмент даволі шмат часу, і гэта працавала да самага 2020 года. А маглі б вы расказаць пра найбольш такія яскравыя выпадкі, калі быў рэальны вынік вашай блогерскай дзейнасці, звароту да чыноўнікаў, калі была рэакцыя? Так, канешне. Па-першае, трэба разумець, што ад пачатку мы так, самы такі яскравы у пачатку момант быў, калі бацька малога дзіцяці звярнуўся да нас з крытыкай такіх бытавых умоў дзіцячага аддзялення ў раённай бальніцы. Ён запісаў відэа, знаходзячыся ўнутры аддзялення, потым расказаў нам свае ўражанні. Мы вось зрабілі з гэтага такі рэпартаж. І вельмі хутка адрэагавала мясцовая ўлада, і яны пачалі там такі татальны ремонт, задралі ўсё, як говорится, з полу да паталку, так, да столі. Вось, і ўсё замянілі, і гэта было такое свята нават яны зрабілі, што яны адчыняюць вось гэта абнаўлёнае аддзяленне. І ўсе разумелі, што зрабілі гэта менавіта мы, праз тое, што паднялі гэтую праблему. Дзякавалі нам і ўрачы, дзякавалі нам і медсёстры, таму што яны таксама працавалі ў гэтых умовах, ім не было там комфортна, і дзяцей лечыць некамфортна. Вось, гэта адно. Таксама былі выйграныя з дапамогай Леоніда Судаленкі такія справы наконт працоўных парушэнняў, калі жанчыны з нашага Октябрьскага райпо не пагадзіліся адным днём падпісваць нейкія дакументы, каб ім далі штрафы, якія яны нічым не заслужылі. І калі яны сталі супраць гэтых парадкаў, то яны звярнуліся да нас за дапамогай, за юрыдычнай дапамогай, за падтрымкай медыйнай. І таксама гэты суд быў выйграны, і для людзей гэта быў сапраўдны цуд, што можна бараніць свае правы і сапраўды карыстацца вось гэтым голасам. І праз некалькі гадоў нашы людзі ў Октябрьскім ужо умелі адстойваць свае інтарэсы, і можна таксама на нашым канале паглядзець, як у двух вёсках, гэта вёска Дзербін і Майсіўка ў Октябрьскім раёне, прайшлі забастоўкі у сельгаспрадпрыемствах, і людзі адваявалі тое, за што яны стаялі. Цяпер у 24-м годзе выглядае абсалютна неверагодна. А куды цяпер скардзяцца людзі? Што яны робяць? Ну, магчыма, яны вам працягваюць скардзяцца, так? Але ўжо такой напроставай сувязі з кіраўнікамі у вас жа няма раёнаў, ясна, што... Так, такіх ужо эфектаў на
такой дыстанцыі зрабіць немагчыма. Людзі сапраўды час ад часу яшчэ звяртаюцца да нас, але ўсё ж такі збольшага зараз мы такі падымаем палітычныя тэмы і звонім у высокія кабінеты, у міністэрствы, у розныя там, не ведаю, ну, таксама і ў параёнах, калі можна нешта вырашыць, і ўсё ж такі ім прыходзіцца трымаць слова за свае рашэнні. Я хотела запытацца яшчэ пра такі эпізод. Ведаю, што да вас прыязджаў, ну, можна сказаць, вучыцца ці пераймаць досвед Сергей Ціхановскі, калі пачынаў свой праект «Краіна для жыцця». Маглі б вы расказаць пра гэта? Чаму вы навучылі Ціхановскага? Сапраўды быў такі момант. Сергей Ціхановскі яшчэ да таго, як ён стаў вельмі вядомым у Беларусі, ён зрабіў такі правільны крок, як я думаю. Ён паехаў па ўжо вядомым блогерам сярод беларусаў і таксама зрабіў свае ролікі пра нас і таксама расказаў пра сябе. І Сергей Ціхановскі ўвогуле быў вельмі у захапленні з таго, што рабіў Андрэй Павук публічна, і ўвогуле ён як бы ўзяў тую самую мадэль, што і мы, даваць людзям слова, даваць людзям мікрафон, даваць ім месца, дзе яны могуць выказацца, і паехаў з гэтым па Беларусі. Таму я і кажу, што ўвогуле публічнасць, адкрытасць – гэта вялікая справа супраць дыктатуры. Я хотела запытацца, як у вашым блогерстве ролі размеркаваныя з Андрэем Павуком, так? Ён больш публічны, вы менш, хаця вы таксама публічная асоба. Хто больш робіць, хто больш славы мае, на кім нагрузка большая? Цікавае пытанне. Я не магу увогуле нас з Андрэем параўноўваць, таму што мы вельмі прарозныя. Я заўсёды жартую, што я кажу, што мы як аўторак і апельсін. Як іх можна параўнаць? Гэта немагчыма. Андрэй гэта цалкам творчы цэнтр. Ён прыдумляе усе гэтыя песні. Ён аўтар многіх цікавых пытанняў да чыноўнікаў. Мая роля заўсёды ішла да таго, што я некалі я таксама жартавала, што я перавожу з павукоўскай мовы на чалавечую. І я такі элемент, які звязвае вось Андрэя з знешнім светам. Зараз ён ужо і сам спраўляецца вельмі добра, але мы з гэтага пачыналі. І я была цэнзарам на нашым канале ад самага пачатку. Толькі пасля майго адабрэння ён мог выставіць там нейкае відэа, таму што тэма заўсёды была такая непростая для Беларусі. Я вельмі глядзела, каб ён сам сабе не нашкодзіў, каб яго не пасадзілі раней, чым трэба. Такое. А што тычыцца нагрузкі, то Андрэй робіць сваю любімую справу. Увогуле ён задаволены тым, што ён робіць. Я не думаю, што для яго гэта вельмі такая нагрузка, пра якую можна казаць, што яна непрыемная. Гэта справа жыцця. Што тычыцца мяне, то я не кінула чыноўнікаў, таму што некалі гэта была менавіта мая ідэя такой праграмы. Я яе прыдумала, я яе раблю. Мне вельмі падабаецца гэтым займацца, але ў мяне шмат іншай нагрузкі. Я працую як настаўніца, выкладчыца англійскай мовы онлайн. Таксама займаюся дзецьмі і бытам, і вось яшчэ і палітычнай актыўнасцю, таму кожны з нас загружаны тым, што ён сапраўды любіць. Вольга, калі б удалося датэлефанавацца да Лукашэнкі, пра што запытала б яго? Я б яго запытала, ці ён шчаслівы. От сапраўды, мне здаецца, што калі чалавек увогуле займаецца тым, што ён калі ён сам сабой задаволены, ці вось, мабыць, ці ён сабой задаволены, то ён бы не тварыў столькі бяды іншым людзям. Ён бы быў заняты нейкімі сваімі справамі і быў бы шчаслівы. Увогуле, мне здаецца, што гэта ўсё такое нездаровае. Я лічу, што беларускім мужчынам і вось нашым мужчынам з гэтай СНД тэрыторыі вельмі патрэбна псіхатэрапія, вельмі патрэбна знаёміцца з сабой як з асобай для таго, каб змяншаць вось гэты ўзровень агрэсіі да гэтага свету. Вельмі б хацелася, каб яны заняліся сваім жыццём, а не нашым. Вы працуеце, так, забяспечваеце сям'ю, вы займаеце блогерствам, так? Ну, это у вас 2 дзяцей, так? Калі я не памыляюся, так? Так. І вы пайшлі ў палітыку, но это вялікая нагрузка. Чаму вы пайшлі?
Ну, я лічу, што гэта мой такі характар, ён з дзяцінства ў мяне праяўляўся. Я заўсёды была такой актывісткай яшчэ са школы, заўсёды стараста, заўсёды ўваходзіла ва ўсякія гурткі, займалася усім, што мне прапаноўвала школа, універсітэт. І гэта нейкі такі стыль жыцця, я б сказала. Я таксама не раблю высілкаў для таго, каб удзельнічаць ці ў блогерскай, ці ў палітычнай працы. Мне здаецца, што калі б я, напрыклад, гэтага не рабіла, то я б пакутавала больш. Гэта маё натуральны такі стан. Вот, наколькі я ведаю, большасць аўдыторыі на нашым канале «Свабода прэміум», у нашай перадачы «Падзеі каментар» — это ў Беларусі. Ну, так я часта даволі сутыкаюся з такім меркаваннем, што, што можа змяніць каардынацыйная рада цяпер для людзей у Беларусі, та? І ёсць часам скептычнае стаўленне, так? Як бы вы адказалі гэтым людзям, патлумачылі, дзеля чаго патрэбная каардынацыйная рада, што яна можа змяніць, як вы сваю ролю ў ёй бачыце? Так, ведаеце, вось мне таксама прыйшло такое параўнанне з тым, што зараз адбываецца ў Беларусі. Вось гэты ВНС, ён першы раз збіраецца як канстытуцыйны орган, і тое самае магу сказаць пра каардынацыйную раду, што ўпершыню яна выбіраецца. Таму што другі склад, ён як бы прыйшоў так па публічных, па актывісцкіх такіх шляхах сабраўся. На сённяшні дзень мы робім адкрытыя выбары. І ведаеце, за ўсю гісторыю, вось, у якой я асабліва ўдзельнічала недзе там з 2015 года, беларуская палітыка, беларуская апазіцыя, яна заўсёды славілася тым, што людзі сварыліся паміж сабой, не маглі аб'яднацца ў нейкую такую сталую структуру. І вось я лічу, што каардынацыйная рада, яна ўжо зарэкамендавала сябе ўсё ж такі як сталая структура, таму як мы прайшлі цыкл і змаглі арганізаваць вось выбарчы працэс. І ведаеце, што я там побачила? Што людзі, якія нават раней не сталі працаваць разам, не сталі аб'яднацца наконт нейкай праблемы, таму што яны былі апанентамі, то ў рамках каардынацыйнай рады яны могуць узаемадзейнічаць. Яны сапраўды дамаўляюцца і робяць нейкія супольныя крокі. І я лічу, што каардынацыйная рада яшчэ нас усіх можа здзівіць. Таму як мы пабачым на спісы, пабачым, якія людзі туды ідуць, вельмі апантаныя сваёй справай, вельмі такія ўжо і дасведчаныя в палітычнай справе. І я думаю, што калі ў іх будзе супольная мэта, вось гэта супольная прастора, дзе яны змогуць гэтыя свае крокі рабіць, то гэта можа аказацца вельмі ўплывовай арганізацыяй. Дзякуй вялікі. Гэта была віцэ-спікерка другога складу каардынацыйнай рады, прадстаўніца раней фэм-фракцыі ў радзе, блогерка Вольга Павук. Дзякуй вялікі. Будзем сачыць, як будуць развівацца падзеі. Як вы кажаце, каардынацыйная рада можа яшчэ здзівіць. Я, Ганна Соваць, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.